Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне ў студыі Еўрарадыё Марыя Вайтовіч. Таямнічае знікненне беларусаў і Лукашенка, які намякнуў на дыялог з апазіцыяй і з дамсіламі. Сёння ў эфіры Еўрарадыё разам з юрыстам Алесем Михалевічем разбіраемся, што стаіць за гэтымі гісторыямі і што яны значаць для беларусаў у Беларусі і за яе межамі. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідайце свае каментары і пытанні пад нашым стрымам, подписывайтесь на YouTube-канал Еўрарадыё, а таксама на YouTube-канал Навокал, дзе вы можете паглядзець нашыя дакументальныя фільмы. Будзе цікава. Канешне, калі для вас гэта бяспечна. А мы пачынаем. Спадар Алесь, прывітанне. Вельмі радыя бачыць вас в нашай студыі. Добрый дзень, узаемна. Як вашыя справы? Чым займаецеся апошнім часам? Чым жывеце? Што вас хвалюе? Я займаюся тым жа самым. Я адвакат, я абараняю тых людзей, якія з'ехалі, якіх краіны патрабуюць у сваю краіну. В асноўным гэта грамадзяне Расіі, але таксама бываюць і іранцы, і кітайцы, і усялякія грамадзяне розных краінаў. Ну і вельмі шмат про-боно, у тым ліку бясплатна раблю, дапамагаю беларусам, кансультую. Ну, бо я разумею, як працуе сістэма, як і беларуская. На жаль, унутры Беларусі там, ці унутры Расіі мы бяссільныя, але там, дзе ёсць прававыя дзяржавы, там, дзе ёсць там законы, суды і так далей, мы можам сапраўды вельмі часта дапамагчы. Ці сочыце вы за апошнімі навінамі і якая падзея вас кранула больш за ўсё? Ой, заўсёды цяжкае пытанне, таму што штодня атрымліваеш розную інфармацыю і дзесяткі розных навінаў. І мяне, скажам так, асабіста моцна нічога не кранае, бо я вельмі добра ведаю гісторыю. І калі паглядзеш у гісторыі, то, умоўна кажучы, у 1956 годзе Савецкі Саюз, амбасадар запрасіў у Венгрыі міністра абароны для вядзення перамоваў. І выпадкова яго расстраляў. Гэта значыць, што, ў прынцыпе, все тыя працэсы, якія зараз адбываюцца, і тое, што мы бачылі з Анжэлікай Мельнікавай, і тое, што адбываецца агульна, гэта ўсё мае ўжо сваю вялікую, там, больш 100-гадовую гісторыю, і нават і не 100-гадовую, а нашмат большую. І да гэтага трэба спакойна, так, скажем так, да гэтага трэба ставіцца з разуменнем таго, што ёсць гістарычны працэс, і нічога новага ў тым свеце не было вынайдзена, і, на жаль, вынайдзена не будзе, але проста трэба да гэтага быць падрыхтаваным. Добра, тады я вас трохі зарыентую. Так, зробім акцэнты на некаторых тэмах важных. На сёння недаўна Лукашенко сустракаўся з прапагандыстамі, у яго была вялікая такая размова, ён адказваў на розныя пытанні і крануўся таксама тэмы дамсілаў, палітвязняў і, магчыма, даў нейкі сігнал. Лукашенко кажа, што дымсілам патрэбныя людзі за кратамі, інакш не будзе ціску на самого Лукашенку. Юрыдычна і палітычна, ці можа ўвогуле уяўляць ціск без палітвязняў сёння на дыктатара? Ой, цяжкае пытанне, ці не хачу ў гэтакіх глыбокіх рэчах разбірацца. У Лукашэнкі вельмі простая ідэя, ён хоча весці перамовы з Захадам. Таму ён так радаваўся прамым кантактам са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Дарэчы, скажу, што у сістэме каардынат Лукашэнкі або нават Пуціна ёсць так званы Вашынгтонскі цэнтральны камітэт, это галоўнае кіраўніцтва Захада. І ёсць пасля Еўрасаюз, там розныя краіны, якія яму цалкам па ягоных меркаванні цалкам падпарадкаваныя. Дык вось ён хацеў бы найлепш весці перамовы з Злучанымі Штатамі Амерыкі, у крайнім выпадку з Еўрапейскім Саюзам, але ні ў якім разе не з беларускай апазіцыяй. Для гэтага робіцца ўсё магчымае, каб беларускую апазіцыю пасварыць, каб забіць столькі клінаў, колькі можна, каб людзі не маглі паміж сабой паразумецца, каб паказваць увесь час, а вось яны не могуць паміж сабой дамовіцца, у чым, дарэчы, вы, як Еўрарадыё, таксама вельмі моцна дапамагаеце, бо чалавеку дастаткова сказаць штосьці іншае, нейкое іншае меркаванне, і адразу яго запрашаюць в эфір, што таксама я ні ў якім разе не абвінавачваю Еўрарадыё і медыа, але проста я кажу, як гэта все працуе ва ўмовах, калі няма рэальнай верыфікацыі, хто ёсць уплывовы, хто не. У нармальнай краіне ёсць парламент. Хтосьці не прайшоў в парламент, вы яго ўжо заведама не запросіце, напрыклад, на палітычны эфір. У Беларусі дастаткова сказаць, што ў мяне цалкам іншая пазіцыя, і адразу чалавек становіцца вядомы, папулярны і так далей. Таму
Просто я вяртаюся да таго, што ў Лукашэнкі ёсць вельмі простыя ідэі, гэта вядзенне прамых перамоваў з Злучанымі Штатамі Амерыкі, стаць рукапаціскаемым, стаць тым чалавекам, якому адпусцяць папярэднія грахі, перагорнуць папярэднія старонкі. Ну і ўзамен на гэта, на нешта ён гатовы. Мы бачым, што і праз вызваленне Ціханаўскага, і праз вызваленне Зянковіча і некаторых іншых людзей мы бачым, што ў прынцыпе рэжым, як все рэжымы ў гісторыі падобныя, я узгадаю ГДР, Германскую дэмакратычную рэспубліку, якая шмат разоў сажала людзей, пасля іх прадавала Федэратыўнай рэспубліцы Нямецчыне, прадавала за вялікія грошы і кожны раз набіраючы наступных, скажем так, наступны гандлёвы тавар. Ясна. Ну ўсё ж такі, калі ўсе палітвязні раптам такое здарыцца і выйдуць на волю, што гэта будзе азначаць для міжнароднага ціску на рэжым, і ён сапраўды аслабне? Давайте уявім такую сітуацыю. Перш за ўсё трэба сказаць, вызваленне палітвязняў знаходзіцца ў гэтае рашэнне ў руках Лукашэнкі, ў руках беларускага рэжыму. Нічога ім не перашкаджае. І все размовы пра тое, што нейкі Міхалевіч там, ці нейкі Латушка, там нейкая Ціханаўская не даюць магчымасці яму вызваліць некага з палітвязняў, бо ён бы хацеў, але хтосьці яму гэтым перашкаджае, гэта все просто нейкая глупота, і гэта просто звычайная палітычная гульня. Я вяртаўся ў Беларусь, я быў в першай эміграцыі з 2011 па 2015 год. І ў 2015 годзе я вярнуўся, маючы ордер на арышт, мяне арыштавалі на мяжы, але мяне праз 3 гадзіны адпусцілі пад падпіску аб нявыездзе, падпіску пра нявыезд, якую я асабіста не падпісваў, за мяне яе падпісалі панятыя. Чаму мяне адпусцілі? Таму што Лукашенко тады вызваліў усіх палітвязняў, і з мяне не хацелі рабіць адзінага палітвязня. Калі, дай Бог, такая сітуацыя, маю на ўвазе сітуацыя, каб не было палітвязняў, можа паўтарыцца, во што я асабіста не веру, было б, канешне, вельмі цудоўна. Але мы таксама павінны памятаць, што для Лукашэнкі палітвязні толькі адна тэма, і другая тэма, у сувязі з якой уведзены асноўныя санкцыі, гэта тое, што беларускай тэрыторыі адбывалася агрэсія на тэрыторыю Украіны. Беларусь з'яўляецца юрыдычна, на жаль, з'яўляецца краінай суагрэсарам, бо беларуская тэрыторыя выкарыстоўвалася расійскімі войскамі для агрэсіі. Таму гэтыя две тэмы, яны нават неўзаемна нераўнаважныя, так? Як бы, калі Лукашенко вызваліць усіх палітвязняў, з ім, я думаю, што вялікая верагоднасць, што з ім пачнецца вельмі моцныя, скажам, камунікацыі, перамовы, але гэта абсалютна не самадастаткова, бо галоўная тэма гэта заўсёды ўсё ж такі будзе агрэсія на Украіну. Але з іншага ж боку, вось калі мы кранаемся менавіта гэтай агрэсіі на Украіну, так, Лукашенко саагрэсар у гэтай вайне, то ёсць яшчэ адна тэма, якую абмяркоўваюць апошнім часам, а што будзе, калі раптам Трамп, Пуцін дамовіцца нешта паміж сабою, так, і з Расіі будуць знятыя санкцыі, ці не пацягнецца цягнічком за гэтым і Беларусь? Я не дарма распавядаў вам гэтую паралель. Я не ведаю, ці моладзь разумее, што такое цэнтральны камітэт і што такое абкомы, гэта яшчэ савецкая тэрміналогія, але ёсць галоўны камандзір, Злучаныя Штаты, і быццам бы ёсць яму падначаленыя афіцэры краіны еўразвяза. Сусвет так не працуе, гэта неправда. І еўразвяз самадастатковае моцнае ўтварэнне. Розныя краіны еўразвяза ад таго, што Трамп дамовіцца з Пуціным, зусім не кінуцца. Ну, можна уявіць сабе, што Трамп гаворыць Фінляндыі. Фінляндыя, я Украіну аддаю Расіі, і я не хачу як бы яе далей падтрымліваць. Як быццам бы ад гэтага Фінляндыя, якая сама ваявала з Савецкім Саюзам і, можна сказаць, у значнай ступені з Савецкім Саюзам перамагла, скажем, прайграла, страціла частку тэрыторыі, але ўстаяла як незалежная дзяржава. Як быццам ад гэтага Фінляндыя перастане падтрымліваць Украіну. То бок, я кажу перш за ўсё пра тое, што все гэтыя разуменні сусветнай палітыкі, як тое, што дастаткова дамовіцца з адным чалавекам і ўсё змянілася, гэта неправда. Ёсць вельмі шмат краінаў, ёсць вельмі шмат інтарэсаў, і да гэтага менавіта так трэба і ставіцца, так? І ад таго, што нейкія дамоўленасці адбудуцца паміж Трампам і Пуціным, гэта не значыць, што еўразвяз гэта праглыне, гэта не значыць, што большасць краінаў еўразвяза. Наадварот, хутчэй я бы сказаў так, што еўразвяз праз гэта аб'яднаецца. А мы ўсё ж такі знаходзімся ва ўплыве еўразвяза, так? У Рэспублікі Беларусь 3 краіны суседкі, якія ў еўразвязе, і плюс Украіна, якая вядзе пры
падтрымцы еўразвяза вайну з Расіяй, так? Таму як бы для нас непамерна большае значэнне маюць не Злучаныя Штаты Амерыкі, а мае значэнне еўразвяз. Але, канешне, калі б атрымалася так, каб была супольная пазіцыя і Злучаных Штатаў і еўразвяза, што хутчэй за ўсё, на мой погляд, зараз і вымалёўваецца. Дзякую вялікі. Яшчэ вось цікава, наколькі Лукашенко, калі кажа, што дамсілы выкарыстоўваюць тэму палітвязню і для іх вось карысна, каб гэтыя там палітвязні сядзелі далей, так як ён цынічна паварушвае тое, што ён затрымаў столькі людзей, так, столькі людзей праз яго сядзяць у турмах, а вінаватыя беларусы, якія з'ехалі за мяжу. Гэта проста не ўключаецца. Гэта звычайныя з'явы, як бы там калі адбываецца хатні гвалт і там, не ведаю, муж б'е жонку, вельмі часта ён гаворыць, это ты сама вінавата, таму што калі б ты рабіла не так, калі б ты прыгатавала іншы борщ, або б там паводзіла сябе інакш, ты сама зрабіла свой выбар, таму это абсалютна звычайны такі перакладанне адказнасці з таго, хто сапраўды адказны на таго, хто да гэтай адказнасці не мае ніякага дачынення. І тым часам Лукашенко сам гандлюе палітвязнямі Захадам. Безумоўна, ён бы хацеў бы гандляваць. Я не скажу, што з ім гэты гандаль вядзецца, бо я, калі казаць пра тых, хто ўжо, напрыклад, выпушчаны, то хутчэй гэта быў, ўсё роўна гэта нейкі ўзровень гандлю, таму што ўзамен за рукапаціскаемасць, узамен за тое, што з табой будуць размаўляць, ты каго-небудзь выпусці, так? Але, канешне, ён бы хацеў, каб гэты гандаль адбываўся ў выглядзе рэальных рэсурсаў, у выглядзе грошаў, у выглядзе зняцця санкцый і так далей. Окей, дзякуй. Падчас гэтай трансляцыі, гэтай сустрэчы з прапагандыстамі я заўважыла яшчэ адзін момант. Лукашенко заяўляе так, што пагаварыў бы праз эйсмент, ён як бы намікае, што сам бы ён не хацеў бы так вось марацца аб гэтую апазіцыю, аб гэтыя там дэмсілы, але праз эйсмент, якая час ад часу там нібыта вядзе нейкія перамовы з прадстаўнікамі дэмсілаў, можа нешта да яго данесці. Не ведаю, ці гэта сігнал да таго, што давайце пагаварыце са мной, ці да чаго. Я вось не моцна зразумела вось гэты момант. Я не буду тлумачыць ягоныя нейкія там выказванні, але я ўпэўнены, што вядзецца вельмі шырокая камунікацыя з рознымі прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў, з тымі людзьмі, якія з'ехалі на захад. І гэта камунікацыя вядзецца безумоўна не толькі праз эйсмент, а яшчэ праз дзесяткі, думаю, праз вялікую колькасць людзей. І тут я бы, як адвакат, хацеў бы заклікаць людзей максімальна хутка пра такія рэчы паведамляць, калі на вас выходзяць. Мы бачылі розныя там смс-кі ці там паведамленні в тэлеграме, в WhatsApp, калі пра тое, што вам трэба там вяртацца ў Беларусь, калі вы там хочаце, мы вам пацвердзім праз вашых сваякоў, якія засталіся, што сапраўды гэта мы там і так далей. У мяне пытанне, колькі людзей пра гэта даюць свае сацыяльныя сеткі, колькі людзей пра гэта паведамляюць праваабарончы цэнтр «Вясна», колькі людзей пра гэта ўвогуле даюць у шырокую агласку. На мой погляд, вельмі важна паказваць пра кожны такі факт, паведамляць, таму што толькі калі гэта становіцца публічным фактам, толькі калі пра гэта людзі ведаюць, людзі могуць быць абароненыя. На жаль, мы сёння бачым, што большасць людзей выбіраюць, я, напрыклад, упэўнены, што большасць людзей выбіраюць, у мяне там засталіся сваякі, я не хачу ім зашкодзіць. І фактычна яны становяцца такімі закладнікамі, калі улады бачаць, што яны могуць ажыццяўляць такі ціск, ідэнтыфікаваць слабыя элементы, так, шукаць тых людзей, з кім весці перамовы, это не зусім перамовы, гэта ціск. Калі яны могуць пасадзіць сваякоў, мы іх сваякоў пасадзіць не можам, гэта не ёсць перамовы, это ёсць метады ціску. І я бы, напрыклад, проста асабіста заклікаў, калі на вас выходзяць і прапануюць вот так вот паразмаўляць, проста зліваць гэта ўсё публічную прастору, Facebook, в прэсу, проста для таго, каб гэтыя метады былі бачныя. Дзякуй вялікі. Я думаю, што трэба прыслухоўвацца да такіх прапаноў і думаць пра сваю бяспеку. Але што тычыцца менавіта такога глобальнага круглага стала з нейкімі прадстаўнікамі дэмсілаў, так, магчымага. Як вы лічыце, ці могуць дэмсілы сёння, на сённяшні дзень прапанаваць Лукашэнку нешта, што рэжым быў бы гатовы прыняць?
Я думаю, што перш за ўсё пытанне пра круглы стол і пра дыялог гэта пытанне да беларускіх уладаў. Сёння я думаю, што яны адчуваюць сябе настолькі ўпэўнена, што ім гэта все не вельмі патрэбна, што не значыць, што заўтра такі круглы стол немагчыма. Тым больш я скажу, што як толькі не будзе Лукашэнкі асабіста, а яшчэ в ідэале і там, напрыклад, памрэ Пуцін, ну такі круглы стол стане фактычна непазбежным. Ці гэты круглы стол будзе публічным, ці гэта будзе нейкая нефармальная, нейкія нефармальныя перамовы. Гэтага бывалі ў гісторыі абсалютна розныя фарматы, і тут таксама нічога новага мы не вынайдзем. Але я думаю, што прынцыпе казаць пра і вельмі шмат, скажем, абмяркоўваць пытанні круглага стола, калі з таго боку ёсць адназначна скіраванасць на прымяненне грубай фізічнай сілы, на выкраданне людзей, на там пагрозы, ціск на сваякоў і там на пасадкі сваякоў і так далей. Я думаю, што гэта проста пытанне, якое сёння не зусім дарэчы. Але што не значыць, што ў экспертных асяроддзях не трэба абмяркоўваць такія пытанні. А вось у гісторыі, можа быць, іншых краінаў былі калі-небудзь такія сітуацыі, калі дыктатары ішлі на перамовы там з сваім народам, са сваёй апазіцыяй, і што іх прымушала? Звычайна прымушала адсутнасць грошаў і адсутнасць палітычнай падтрымкі. Назовем гэта не зусім палітычнай падтрымкі. Умоўна, в 1986 годзе кіраўнікоў брацкіх камуністычных партый сацыялістычных краінаў запрасілі ў Маскву, дзе ім было сказана з гэтага моманту вы па-сапраўднаму незалежныя. Што ў перакладзе на нармальную мову азначае «денег нет, но вы держитесь», і на савецкія танкі больш можаце не разлічваць. І тады розныя кіраўнікі камуністычных партый, там ГДР, это Хонекер, які рабіў свае перамовы з ФРГ, там Войцех Ярузельскі пачаў перамовы з апазіцыяй і пачаў выбудоўваць салідарнасцю нейкія масты для таго, каб падзяліцца палітычнай уладай, пры гэтым уладу асноўную захаваўшы. То есть такіх метадаў, я толькі што вярнуўся з Лацінскай Амерыкі, там 3 дні таму я быў у Парагваі, дзе была шматгадовая дыктатура, і у розных краінах так ці інакш такія перамовы вяліся, і калі дыктатар хацеў нейкага змягчэння і хацеў захаваць сабе, напрыклад, захаваць сабе магчымасць хаця б проста, напрыклад, жыць, або там месца, магчымасць там дажыць на пенсіі і так далей. Толькі, на вялікі жаль, звычайна у гісторыі абсалютная большасць дыктатараў гэта людзі не зусім хворыя на пачуцці. То есть это людзі, якім далёка не заўсёды ўлада патрэбна сама па сабе. І таму у беларускай якраз сітуацыя гэтым адрозніваецца, таму я не асабліва веру ў тое, што Лукашенко захоча, напрыклад, уладу аддаваць. Дзякуй вялікі. Але пакуль пра дыялог мы можам гаварыць там толькі словамі, так на практыцы мы бачым іншыя з'явы, якія паказваюць, што пакуль на дыялог ніхто сапраўды не гатовы. З'явілася інфармацыя, Я да чаго? У Беларусі працягваюць знікаць людзі, і працягваюць знікаць людзі з прадстаўніком дэмакратычных сілаў. Вось літаральна недаўна з'явілася інфармацыя, што былая спікерка каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава нібыта жыва і на волі. Зразумела, што фэйкаў можа быць шмат. І як мы размаўлялі з кіраўніком BioHelp Аляксеем Лявончыкам, ён кажа, што ён час ад часу атрымлівае розныя фэйкі, нібыта доказы, але насамрэч іх правяраюць, і 90% той інфармацыі, якая дасылаецца, прыходзіць да яго, яна адмятаецца на першых парах. Літаральна недаўна Сергей Ціханаўскі у сваім блозе аб'явіў пра тое, што на яго выйшла нейкая дзяўчына, у якой ёсць доказы, што Анжэліка Мельнікава жывая. Еўрарадыё звязалася з той дзяўчынай, і яна нам даслала нейкі маленькі урывак, а таксама скрыншоты. Нават не скрыншоты, гэта проста нейкая фігура нейкай жанчыны, размазаная вельмі, падобная да Анжэлікі Мельнікавай, фон чорны, то бок яе выразалі яшчэ, каб мы не пабачылі фону. Вось і пачынаецца такая гульня. Вось нам
трошки даслалі на 3 секунды, так, вось кажу, вы што не бачыце, што гэта Анжэліка? Не, я не бачу, сапраўды. Вось мы звязаліся таксама з Алексеем, вось запыталіся, што ўвогуле хоча адпраўніца, ну, сітуацыя такая, што яны хочуць атрымаць грошы, абяцаны Алексеем Левончыкам, тым, хто знойдзе Анжэліку Мельнікову, і дашлі прамыя доказы, што яна жывая, вось, хочуць атрымаць те 10 000 еўра і там нібыта накіраваць іх на дапамогу палку Каліноўскага. Вельмі ўсё дзіўна. Вось, нам дасылаюць нейкія адрэзкі, па якім даказаць нічога нельга, але адправительница дакладна сказала, я адкрыта вам заяўляю, што Анжэліка Мельнікова жыва на волі, вось яе бачылі там у Беларусі, яна гуляла са сваімі там дзецьмі, стрыгла газон, ну і гэтак далей. Вось такая сітуацыя. Паколькі інфармацыя прыходзіць вельмі дзіўным спосабам, можна, канешне, там падумаць, што гэта яна непраўдзівая, але людзі розныя, і там сказаць, што яны маюць адразу на ўвазе, для чаго яны так робяць, вельмі цяжка. Як вы лічыце, так, калі Анжэліка Мельнікова ўсё ж такі сапраўды жывая на волі і ў Беларусі, што гэта сведчыць юрыдычна? Мы ж ведаем, што яна мае таксама польскае грамадзянства, і ў Польшчы яе шукаюць. Вось, якія далей крокі, там, ці можа патрабаваць Польшча нейкай высылкі Анжэлікі Мельнікавай у Польшчы, калі ў яе грамадзянства і Беларусі ёсць, ці што тут? Ну, калі казаць чыста пра юрыдычную частку, бо факт-чекінг гэта ваша справа як журналістаў, гэта справа вас, Еўрарадыё, гэта справа Алексея Лявончыка, і гэта не тое, чым я займаюся і ў чым я эксперт. Што датычыцца грамадзянства, не забаронена мець колькі грамадзянства, толькі грамадзянства, колькі ўзаемна паміж сабой не выключаюць, там і не забараняюць адно аднога. І Польша і Беларусь не забараняюць падвойнае грамадзянства. Беларусі не прызнаецца падвойнае грамадзянства, але гэта значыць, што знаходзячыся на тэрыторыі Беларусі, умоўна кажучы, калі Анжэліка Мельнікова, дай Бог, каб яна была жывая, бо я лічу, што б там не здарылася, мне заўсёды хочацца, каб все людзі жылі доўга і шчасліва, але як бы яна будзе трактавацца як грамадзянка Рэспублікі Беларусь. Што датычыцца Польшы, то на тэрыторыі Польшы, наколькі я разумею, яна не здзейсніла ніякіх злачынстваў, няма магчымасці патрабаваць яе экстрадыцыі на тэрыторыю Польшчы. А што датычыцца ўсяго астатняга, ну то гэта яе асабісты выбар, там якім грамадзянствам карыстацца, куды ездзіць і так далей. Але я хочу падкрэсліць одну вельмі важную рэч. Беларускія спецслужбы граюць супраць вялікай колькасці людзей. У іх ёсць сотні штатных супрацоўнікаў. Гэта вялікая структура, якая, на жаль, фінансуецца намі з вами, тым ліку намі, тымі, хто жывуць за мяжой, таму што все роўна так ці інакш мы нейкія падаткі ў Беларусь плацім, у нас засталіся там сваякі, якім часам мы, напрыклад, мы можам дапамагаць і так далей. Таму як бы гэта велізарная структура. І просто памятайце пра тое, што все гэтыя выхады на вас, все там прапановы, што яны хочуць вам добра, што яны хочуць, гэта все падман, так? Памятайце пра тое, што гэта для мяне, як для чалавека пэўнага пакалення, вельмі паказальны фільм «Матрыца», дзе быў агент Сміт, які мог увайсці, скажам, у цела любога чалавека. Вот як бы калі з вами там для вашага добра пачынае з тэрыторыі Беларусі нехта весці перамовы, памятайце, што это можа быць вось такі агент Сміт, гэта проста звычайнае ГБ, якое нічога добрага вам не зробіць. Калі гісторыя з Мельнікавай аказваецца фэйкам, усё ж такі, вось усё, што мы бачылі, гэта там... Але не кажацца фэйкам, бо як бы дзеючага кіраўніка каардынацыйнай рады, я з'яўляюся дэлегатам каардынацыйнай рады, дзеючага кіраўніка каардынацыйнай рады, за якога ў тым ліку я галасаваў, яе няма, яна знікла. Гэта ўжо не можа быць фэйкам. Фэйкам, скажам, ужо гэта гісторыя ёсць 100% праўдзівая. Мы не ведаем, чым яна можа закончыцца, ці жывая Мельнікава, ці яна не жывая. Але як бы у любым выпадку тое, што з гэтага тарчаць вушы беларускіх спецслужбаў, і тое, што гэтыя спецслужбы нарабілі сотні злачынстваў,
Яны рабілі дзесяткі, сотні злачынстваў, якія трэба ўдакументоўваць і трэба паказваць. Гэта тыя людзі, яны паказваюць, што яны такія рыцары, але гэта рыцары, якія як бы так званыя рыцары, якія за мяжой пастаянна робяць дзесяткі не проста хлусні, а падробкі дакументаў, як бы выкарыстання, ціску на людзей, шантажу і так далей. Гэта дзесяткі артыкулаў крымінальнага кодекса, пра якія трэба казаць. Таму як бы даруйце, калі ласка, што пачаў мяне троху трыгернула гэта фраза, калі гэта окажется фейком. Яна ўжо не окажется фейком. Так? Ужо, як бы... Я дазволю сабе выправіцца і сказаць свой сказ. Так? Калі гісторыя менавіта з тым, што Анжэліка Мельнікава знаходзіцца ў Беларусі проста цяпер, так, са сваімі дзецьмі, вось гэта, так, окажется фейком. Навошта ўвогуле запускаць вось такія відэа, чуткі і каму гэта выгадна? Вы думаеце, што гэта таксама спецслужбам выгадна, ці гэта могуць быць звычайныя варыяты? Это можа быць выгадна спецслужбам, хаця мы таксама павінны памятаць, што і в спецслужбах ёсць розныя людзі, і в тыя ці іншыя моманты яны прымаюць іншыя рашэнні, і вельмі часта гэтыя рашэнні сітуатыўныя. Ну, напрыклад, узгадаем, зусім нядаўна мы бачылі Юрася Зянковіча страшэнна худым, проста як фактычна як з Бухенвальда, які даваў інтэрв'ю. Былі масавыя каментары пад відэо, паглядзіце на яго, гэта ж чалавек з Бухенвальда, яго там не кармілі і так далей. Так? І аказваецца, пасля мы ўжо пра гэта даведваемся, што яго змясцілі в больш лепшыя умовы, яго трошку адкармілі, апранулі ў касцюм і запісваюць наступнае відэо. Так? Вельмі часта службы рэагуюць, скажем, рэакцыйна. Калі ёсць нейкая хваля, яны паказваюць: а не, вот вы кажаце, што яе забілі, а мы яе не забілі. Вот паглядзіце, ёсць нейкія пацверджанні, але гэта пацверджанне не до конца там пацверджаныя пацверджанні, так, даруйце за тоталогію. Дзякую вялікі. Яшчэ адна тэма пра знікненне. Літаральна днямі з'явілася інфармацыя пра тое, што знік былая правая рука Паўла Латушкі, Анатоль Котаў. То бок спачатку ён там быў моцна вось у структуры Латушкі, але пасля там нібыта там яны перасварыліся, скажем так, ён пайшоў у каманду Вольгі Карач, там у Веранікі Цыпкала, там нешта там они спрабавалі рабіць. Вось, і вось інфармацыя з'яўляецца на сайце Reform.by пра тое, што ён паляцеў у Турцыю і нібыта там яго затрымала паліцыя, затрымалі проста. Але гэтую інфармацыю адразу не пацвердзіў абверг ягоны сябра Александр Апейкін. Ось жонка адрэагавала там дзіўна, яна абурылася інфармацыя, але каментаваць нічога не стала. Ну, ўсё, скончылі, нібыта не затрымалі і не затрымалі. А вось з'яўляецца сёння на нашай ніве новая інфармацыя пра тое, што ўсё ж такі кажуць, што ён знік, калі паляцеў у трэцюю краіну з Еўрасаюза, і гэта было вось пасля, нібыта ён вось сапраўды там кудысьці ў Турцыю лятаў, адпрасіўся з адной працы, там кудысьці сказаў, што паедзе па палітыке, ўсё знік. І вось літаральна толькі з'явілася інфармацыя, што ўжо і Апейкін, і жонка яны пацвярджаюць, так, сям'я, да, Апейкін пацвярджае, што Котаў сапраўды знік, а сям'я ўжо падала ў вышук. Што магло здарыцца? Турцыя сябра Інтэрпола, але і ў той жа час у Беларусі яна там заключае свае дамовы. Ці можа быць, што ён трапіў у нейкую там міжнародную паску і зноў гэтая гісторыя з чалавекам з каманды Паўла Латушкі. Узгадаю пра справу Зянковіча, калі яго затрымалі дэ-факта беларускія спецслужбы, або, скажем так, ён быў перададзены беларускім спецслужбам на тэрыторыі Расіі. Гэта значыць, што мы павінны быць гатовыя да таго, што беларускія спецслужбы дзейнічаюць па-за межамі Беларусі, вельмі часта дзейнічаюць нелегальна. І менавіта таму я заўсёды кажу, каб фільтраваць, каб вельмі моцна звяртаць увагу на тое, в якую краіну вы едзеце. І Турцыя не была бяспечнай краінай, на вялікі жаль, яна і не будзе бяспечнай краінай. Так? Турэцкія спецслужбы так ці інакш супрацоўнічаюць з расійскімі спецслужбамі. Пра беларускія фармальна, я думаю, што нейкая супраца ёсць. Я вельмі сумнеюся, што там ёсць нейкая глыбокая супраца. Але гэта краіна, безумоўна, не з'яўляецца бяспечнай. І
гадаць тут і казаць, што тут магло адбыцца, можна бясконца. Я, на жаль, як бы вельмі мала паінфармаваны пра гэтую справу, вельмі мала пра гэта ўсё ведаю, таму у мяне не дастаткова інфармацыі, каб скласці сваё нейкае меркаванне, але просто хачу чарговы раз звярнуцца, адсочвайце, куды вы едзеце, так, як бы вы бяспечныя на тэрыторыі, звычайна бяспечныя на тэрыторыі еўразвяза, плюс на тэрыторыі нармальных дэмакратычных краінаў, дзе вы ёсць нармальныя працэдуры. Памятаеце, што ў Турцыі сотні тысячы людзей, апазіцыянераў сядзяць у турмах, там гэта цяжка сказаць, што гэта прававая краіна. Ну і памятаеце таксама пра тое, што з турэцкіх аэрапортаў таксама можна вылецець абсалютна в розныя месцы, і як бы у Турцыі свае вялікія скажем так, стасункі з Расіяй па абмене розных людзей, па абмене... Это не значыць, што гэта краіны-саюзнікі, але гэта значыць, што, напрыклад, туркі могуць мяняць кагосьці на лідараў крымскіх татараў, якія для іх з'яўляюцца свае. Яны маюць свае вельмі розныя шырокія інтарэсы внутры цюркамоўных рэспублік Расіі, так? І памятаеце, што вы можаце проста патрапіць пад нейкія такія праграмы абмена, дзе ўзамен на штосьці просто вы можете апынуцца тым чалавекам, якога абмянялі. Дзякуй вялікі. Вось апошняй, дарэчы, інфармацыі стала вядома, што раніцай у чацвер 21 жніўня наш калега Анатоль Котаў, гэта кажа Александр Апейкін, вылецеў з Варшавы ў Стамбул па асабістых пытаннях. Увесь дзень быў на сувязі са сваякамі і калегамі, а пасля 21:30 па польскім часе перастаў выходзіць на сувязь. Вось гэта распавядае сам Апейкін. Нагадаю, што Анатоль Котаў, гэта колішні беларускі дыпламат і чыноўнік, працаваў у амбасадзе Беларусі у Варшаве у Нацыянальным алімпійскім камітэце ва ўпраўленні справамі Лукашэнкі. Пасля падзеяў 2020 года ён выехаў за мяжу і стаў паплечнікам Паўла Латушкі, а пазней адным з арганізатараў форума дэмакратычных сіл. Вось з Валерыем Цыпкалам і іншымі крытыкамі офіса Святланы Ціханаўскай. Вось такая фігура, і тут пакуль мы можам толькі здагадвацца, што магло адбыцца. Спадар Алесь, яшчэ пытанне да таго. Я ведаю, што вы з'яўляецеся менавіта спецыялістам, так, па міжнародным крымінальным праве, і вось гэтая тэма, якраз якую мы абмяркоўваем, гэта вось ваша там асноўны такі накірунак. Скажыце, калі ласка, калі вы папярэджваеце беларусаў быць асцярожнымі, так, не ехаць без, старацца не ездзіць у краіны, якія адразу можна казаць, што яны небяспечнымі. Ці шмат выпадкаў сёння вось менавіта якія тычацца беларусаў, так, каб беларусы паехалі ў Турцыю ці ў іншую там небяспечную краіну і просто там зніклі, ці іх там пасадзілі? То бок мы можам казаць пра нейкія прыклады? Я думаю, што гэтых прыкладаў не так шмат, таму што кожнага такога чалавека не так лёгка адсачыць. Але таксама звярнуся, што памятаеце, што спецслужбы маюць доступ да базы букінга. Калі вы робіце праз букінг або праз іх параднёныя, скажам, праз іх партнёрскія сервісы рэзервацыю, ужо могуць бачыць ваша перамяшчэнне. Памятайце пра тое, што калі вы набываеце авіяквіткі не ў лоукостераў, не ў танных авіяліній, а, напрыклад, у Люфтганзе або ў польскіх авіяліній і так далей, вы з'яўляецеся у базе Амадеус, і да якой спецслужбы нармальных краінаў, на жаль, як бы і беларускія спецслужбы маюць доступ. Яны бачаць, калі, куды вы збіраецеся ляцець. Таму як бы гэтыя справы як бы не будуць, я спадзяюся, яны ніколі не будуць масавымі там на сотні і так далей, але як бы сам факт, што такая рызыка ёсць, вельмі часта перакрэслівае, скажам, гэтая рызыка ўжо перавышае патрэбу такой поездкі. Таму як бы я заўсёды кажу, што калі сапраўды гэта штосьці вельмі важнае, асабістае і так далей, то в прынцыпе можна пра нейкія рэчы разважаць, але найлепш пракансультавацца са спецыялістамі. Калі гэта проста мне хочацца паехаць, таму што я ніколі не быў у Таіландзе, 1000 разоў пра гэта падумайце, ці я не быў ва В'етнаме, 1000 разоў падумайце, што гэта звыш рызыкоўна, і это можа прывесці да вельмі сур'ёзных наступстваў. Я разумею, што было ўжо шмат розных матэрыялаў, у тым ліку на Еўрарадыё, але як звычайным беларусам зразумець, калі
коротко, что такое небяспечныя і бяспечныя краіны? Мне як спецыялісту, як адвакату і спецыялісту па, скажем, адміністрацыйным праве вельмі цяжка патлумачыць, што такое краіна, дзе ёсць прававыя інстытуты і працуючыя прававыя стандарты, і дзе краіны, дзе гэтых стандартаў няма. Старайцесь на гэта глядзець проста хаця б на ўзроўні эканамічнага развіцця. Калі вы едзеце ў бедную краіну, памятайце, што звычайна там няма прававых стандартаў. Калі вы едзеце ва В'етнам, Таіланд, Малайзію і так далей, там будзе вельмі дрэнна з прававымі стандартамі. Калі вы едзеце в Егіпет, это будзе фактычна тое самае. З багатых заможных краінаў, у якіх няма прававых стандартаў, звычайна гэта толькі нафтавыя краіны, такія як Аб'яднаныя Арабскія Эміраты ці Саудаўская Аравія. Так, дзе адносна высокі ўзровень жыцця, але пры гэтым прававыя інстытуты і прававыя нормы не працуюць. Так? І калі коротка, то памятайце, што нармальныя краіны, это краіны Еўразвяза, плюс там Аўстралія, Новая Зеландыя, Канада, Злучаныя Штаты, Брытанія. Так, вот, як бы, калі ёсць у вас магчымасць не вылазіць, не выязджаць па-за гэтыя краіны, то лепш так і рабіць. Венгрыя. Венгрыя з'яўляецца, безумоўна, скажем, Венгрыя з'яўляецца часткай Еўрапейскага звязу, і ў Венгрыі будуць дзейнічаць стандарты Еўрапейскага суда па правах чалавека, і з Венгрыі з'ехаць у Беларусь я сабе такога не ўяўляю. Так, при тым, што прысесці, што называецца, пасядзець у ізалятары ў сувязі з запытам і так далей, нейкая рызыка ёсць, але як бы пры гэтым Венгрыя ўсё ж такі вымушана трымацца, яна з'яўляецца і часткай Еўразвязы, і часткай еўрапейскай прававой прасторы, дзе дзейнічаюць стандарты Еўрапейскага суда па правах чалавека. Таму, у прынцыпе, з Венгрыяй я вялікіх праблем не бачу, але як бы, калі вы ўжо, напрыклад, скажаце пра Арменію і Азербайджан, то, безумоўна, не, таму што гэта плюс да ўсяго яшчэ і краіны, якія карыстаюцца базай СНД, куды Беларусь можа, любы беларускі фактычна паліцэйскі, беларускі міліцыянер як бы можа выслаць матэрыялы нейкай крымінальнай справы. Дзякуй вялікі. На жаль, беларусы, якія знікаюць сёння, гэта не адзіная праблемная тэма, якую мы сёння абмяркоўваем. Так, некаторых беларусаў проста выштурхоўваюць. Я хачу узгадаць нядаўні канцэрт Макса Каржа, які быў у Варшаве. Сёння стала вядома, што пасля канцэрта ўжо выслалі 23 чалавекі, сярод іх могуць быць беларусы, паколькі беларусаў там і затрымлівалі, так, у тым ліку. Ці ёсць у гэтым парушэнне правоў чалавека? Дзяўчынка нейкая, так, адрываецца на канцэрце, там, палезла да сцэны. Хіба мы не бачылі такіх сітуацый у Беларусі, у Польшы, на розных канцэртах? Хіба няма такога Макса Каржа у той жа Польшы ці Германіі? Я хочу некалькі патлумачыць, як створана, як працуе міжнароднае права. Сама па сабе дэпартацыя з адной краіны в іншую не з'яўляецца аўтаматычна нейкім парушэннем. Няма такога, што все грамадзяне ўсяго свету маюць права жыць і працаваць у Польшы. Ні ў якім разе гэтае права трэба юрыдычнымі нейкімі механізмамі заслужыць. Што датычыцца фармальнай дэпартацыі, не блытаць дэпартацыю з экстрадыцыяй, бо экстрадыцыя это калі Беларусь, напрыклад, чэка запытвае і яго туды перадаюць, то што датычыць дэпартацыі, то калі чалавек лічыць, што яму пагражаюць катаванні, прымяненні катаванняў, калі ён будзе высланы ў Беларусь, і ў яго ёсць абгрунтаваныя апасенні, абгрунтаваная небяспека таго, што такія катаванні будуць прымяняцца, то так, гэта тады будзе сур'ёзнае парушэнне. Але пра гэтыя катаванні трэба заяўляць, трэба ісці юрыдычным шляхам, таму што любое дэпартацыйнае рашэнне можна спачатку абскарджваць унутры Польшы, і пасля, калі все нацыянальныя інстанцыі пройдзены, можна ісці ў Еўрапейскі суд па правах чалавека, які прымае так званую хуткую меру, калі на працягу сутак яны прымаюць рашэнне, ці гэтага чалавека абавязкова пакінуць далей для разбіральніцтва ўнутры краіны і не выдаляць, бо права на непрымяненне, на тое, каб у адносінах да чалавека не стасавалі катаванні, з'яўляецца безумоўным правам паводле Еўрапейскай канвенцыі па правах чалавека. Гэта значыць, калі чалавек з'яўляецца прадстаўніком нейкай групы, якая можа пераследавацца, калі ён удзельнічаў у пратэстах, калі ён з'яўляецца незалежным журналістам, то безумоўна такія
такая рызыка ёсць, і пра гэта трэба гаварыць. Калі гэта просто чалавек, звычайны чалавек, беларус, які прыехаў, напрыклад, па карце паляка ці па нейкай іншай, там прыехаў на навучанне і ніколі ні ў чым не прымаў удзел, і мы лічым, што і ён сам лічыць, што ў адносінах да яго катаванні прымяняцца не могуць і яму нічога ў Беларусі не пагражае, ну то такая дэпартацыя не будзе з'яўляцца нейкім звышвялікім парушэннем. Окей, а прычыны таго, што чалавеку нельга ехаць у Беларусь, не можа быць сам факт таго, што беларус прысутнічаў на канцэрце, дзе спявак казаў пра вайну ва ўкраіне, што трэба скончыць так, дзе там гучалі нейкія такія ідэі, якія непрымальны ў Беларусі. Гэта будзе залежаць ад самога чалавека. Я лічу, што ў прынцыпе хіба што няма такога чалавека, якому ў Беларусі на сённяшні дзень бяспечна. Именно это таму я лічу, што і прадстаўнікам лукашэнкаўскіх уладаў, калі яны захочуць, калі яны палічаць, што не хочуць вяртацца, ім трэба аказваць прававую дапамогу, каб яны не былі высланы ў Беларусь. Але ўсё роўна я вярнуся да таго, што гэта таксама ў значнай ступені асабістая ацэнка рызыкі самога чалавека. Калі чалавек лічыць, што яму там нічога не пагражае, ну і пра гэта не заяўляе, пра гэта нідзе ні на якім узроўні працэдуры дэпартацыі не заяўляў, не гаварыў, ну значыць, магчыма, так яно ёсць. Недавно мы ў эфіры разам з маім калегам з Радыё Свабоды, з Дмітром Гурневічам абмяркоўвалі всю гэтую сітуацыю з Максом Каржом, і мы сайшліся ў такой думцы, што ў прынцыпе гэтую гісторыю вельмі моцна раскруцілі. На 75 тысяч людзей, якія прысутнічалі, ну, прыкладна так, прысутнічалі на стадыёне, было ўсяго там 108 затрыманняў, а беларусаў, пра якіх так гучна казалі, увогуле там было сярод затрыманых вельмі мала, так, не шмат. І хутчэй вось гэта каму мы абмяркоўвалі, каму гэта можа быць выгадна, чаму ў польскіх СМІ вось гэта ўсё з'яўляецца такая інфармацыя, чаму так раскруцілі гэты канцэрт, бо такой ж самы канцэрт быў і ў Празе, і там усё прайшло добра, нармальна, ніякіх там праблемаў не было. Як вы лічыце, ці сапраўды гэтая ўся гісторыя можа быць выгадная цяперашняй польскай уладзе, і чаго тады увогуле чакаць дыяспары, калі сапраўды ёсць нейкі ціск зверху? Я не думаю, што гэта гісторыя выгадна польскім уладам. Я думаю, што ёсць агульнаграмадскае меркаванне. І паколькі Польша заўсёды... Я в Польшу прыехаў навучыцца ў 95-м годзе, і ўсіх студэнтаў з Беларусі ў Варшаве, іх было больш 5, менш 10 чалавек. Іх было каля 7-8 чалавек, так? І студэнты з Беларусі. Так? І, безумоўна, калі параўнаць з колькасцю замежнікаў сёння, Польша доўгі час была вельмі герметычнай краінай, дзе не было замежнікаў. І на працягу апошніх, назовем гэта так, 4-5 гадоў, Польша рэзка стала мультыкультурнай краінай, дзе з'явілася вельмі шмат украінцаў, дзе проста замежнікі сталі бачныя. Так? І у польскім грамадстве вельмі вялікі сентымент, што яшчэ недавно іх не было, а цяпер яны вот тут ёсць, і цяпер яны столькі праблем ствараюць і так далей. І, безумоўна, значныя мы павінны разумець, што, напрыклад, па некаторых злачынствах праз прыезд замежнікаў нейкія злачынствы, якія амаль ужо не адбываліся ў Польшы, яны зноў неяк пачалі ўсплываць, пачалі адбывацца. Так? І я не кажу, што карацей, у польскім грамадстве вельмі моцны, скажем, фактар навізны таго, што столькі прыехала людзей з замежжа. І заўсёды вельмі проста спісаць ўсё на нешта адно, што вот все праблемы з-за гэтага, і таму ў польскім грамадстве, у польскай прэсе, агульна у польскім грамадстве вельмі вялікі запыт на такую інфармацыю пра тое, што а вось замежнікі, яны штосьці дрэннае зрабілі, а яны такія і так далей. Так? І я думаю, што гэта перш за ўсё вот это вот тое, што справа з Максам Каржом і з гэтым канцэртам выплыла на такі ўзровень, перш за ўсё, конечно,
канешне звязана з тым што ёсць запыт на такую інфармацыю. Калі запыт на такую інфармацыю ёсць, яе генеруюць сродкі масавай інфармацыі, яе перадрукоўваюць. Мы з вами цудоўна разумеем, што ў сённяшнім свеце сацыяльных сетак вы ведаеце як журналіст, што такое факт-чекінг, так? Што такое, як цяжка пераправерыць нейкі факт. І ведаеце, што наколькі лёгка блогеру або проста асабістаму чалавеку як бы напісаць у сябе што заўгодна, неправеранае, што пасля 1000 разоў будзе абвержана, але што пойдзе праз лайкі, рэпосты там і проста абсалютна шырока ў масы. Таму я яшчэ раз скажу, я думаю, што гэта не таму, што польскім уладам гэта выгодна, але таму, што ёсць велізарны запыт на барацьбу з мігрантамі, барацьбу з тымі замежнікамі. Папрыязджалі тут, як бы забіраюць нашы месцы працы, карыстаюцца нашымі 800+, там нашымі сацыяльнымі датацыямі і так далей. Гэта нам кажа яшчэ раз пра тое, што з інфармацыяй трэба быць максімальна асцярожным, з той інфармацыяй, якую мы прымаем, чытаем, слухаем, і з той інфармацыяй, якую мы выпускаем у эфіры, у сацыяльныя сеткі. У гэты час штучнага інтэлекту усё трэба правяраць. Палітвязні, намёк на перамовы, гісторыі знікненняў і выдварэнняў, усё гэта складаецца ў адну карціну няпэўненасці і рызыкі для беларусаў. Але ў той жа час дае пытанні, на якія трэба шукаць адказы. Я нагадаю, што сёння мы рабілі гэта з нашым дарагім госцем, юрыст і спецыяліст па міжнародным крымінальным праве Алесь Михалевич быў сёння ў нас студыі. Дзякуй вялікі, што завіталі да нас. Дзякуй вялікі. З вами была Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі.